у канцы 90-х гадоў па ініцыятыве беларускіх адраджэнцаў Радыё Свабода абвясціла акцыю «Запалі свечку». Тады Зянон Станіславович быў у Амерыцы, а мы з дачкой былі ў Варшаве і ўспрынялі гэты заклік вельмі блізка да сэрца, бо успрымалі гэта так таму, што нам нагадывала гэта акцыя тое, што мы беларусы, што мы усе разам. Згодна гэтага закліку беларусы, дзе б яны не знаходзіліся на зямлі, 25 сакавіка о 17 гадзіне беларускага часу павінны былі запаліць свечку у знак салідарнасці і з нагоды свята. Мы з дачкой успрымалі гэта вельмі блізка, як успамін и параллельное мысление богдановичских радков. Кожную ночь на зорку дивиться буду в далеким краине. Глянь іншы раз на яе у расстанні. Там з ёй злюем мы погляды свои. И так наш маленький агенчик улился у вялікае беларускае вогнішча. Размышляючы пра наше беларускае жыццё, наш беларускі дух, мы уяўлялі вялікую чашу, святое начынне, наш беларускі грай, які ўвесь час напаўняецца беларускім духам. І калі ён будзе, гэты беларускі грай напоўнены да краёў, тады мы станем магутнымі і незалежнымі. Але нам трэба сабраць гэты беларускі дух. Абавязкова трэба сабраць. Як гэта зрабіць? Вось такі прыклад. Часам, калі мы адзначаем нейкае беларускае свята, бывае, што мы кажам сабе: нема ў нас часу. Ну, нічога ж не здарыцца, калі я не прыйду у беларускую грамаду. Беларусь далёка, ад маёй прысутнасці нічога не залежыць. І атрымоўваецца так, што нешта другаснае становіцца галоўным. А між тым, наша беларускае павінна быць на першым месцы і галоўным. А чаму? Усе мы живем беларускім і Божым духом найперш. Божий дух над нами, вакол нас і ў нас. Гэта немагчыма патлумачыць ні тэхнікай, ні інтэлектам, ні навукай. Гэта так ёсць. І мы павінны далучыцца да боскага духа. А як гэта? Што это значыць? Вот для мяне асабіста гэта азначае адчуваць захапленне ад таго, што мы з'яўляемся удзельнікамі вялікай барацьбы вялікага народа. І мы павінны не дазваляць ніколі абражаць наш народ і нашу нацыю, як адбываецца часам, называючы наш і спяваючы песні пра наш, маючы на ўвазе наш народ, называючы яго жлобская нацыя. Гэтага дазваляць ніколі нельга. Нам трэба ганарыцца тым, што мы беларусы. Нам трэба падтрымліваць сваіх. Нам трэба ганарыцца нашай гісторыяй, нашым Францыскам Скарынам, нашым Андрэем Касцюшка, Кастуцём Каліноўскім, Астрожкім і іншым вялікім постацям нашым. Гэтаксама, як і культурным нашим дзеячам. І Янки Купалу, і Якуба Колеса, і Богушевича,
і Богдановича і гэтак далей. Вельмі важна гэтым ганарыцца, бо гэта наша заплечча. Без гэтага мы прападзём. Разважаючы пра беларускі наш дух, я была уражана дакладнасцю думкі у вершы паэта Зянона «Развагі для сябе». Вот послухайте. Каб адчуць паўнату жыцця, трэба бачыць блакітнае неба, зялёную зямлю, зялёную траву, цякучую ваду, жанчыну прыроднай красе. Каб адчуць красу нацыі, паглядзі на дзяўчат у народным убранні на лузе квяцістай. Каб адчуць сутнасць духу, роднай мовы мелодыю слухай. Гэта сапраўды так, гэта вельмі глыбокая і правільная думка, бо беларускі дух можа развівацца і развіваецца толькі ў беларускай мове. І я хочу вам сказаць, што у нас ёсць усе падставы ганарыцца нашай мовы, бо яна найпрыгажэйшая. Беларуская мова мае яго вялікасць мяккі знак. З гэтага пачалася рэформа савецкая, калі знішчалі Тарашкевіч і уводзілі наркомаў. Наша мова беларуская вельмі мяккая. І аб гэтым сведчыць не толькі мяккі знак, але ён яе насычае мяккасцю. Але каб гэта было толькі адзінае і галоўнае у беларускай мове, яна б сведчыла, напэўна, пра тое, што дух наш беларускі такі мяккі, не маючы волі, недастаткова моцны. Але у нас, у беларускай мове, ёсць дзівосныя зычныя, якіх няма, скажам, у рускай мове. Толькі цвёрдыя. Гэта і «ж», і «т», бо калі «т» мякчэй, яно ў «ц» пераходзіць у нас. Але мяне найбольш захапляе, я больш за ўсё люблю нашу беларускую літару і гук «р». У беларускай мове яна толькі цвёрдая. У нас не кажуць «рыцарь», а у нас кажуць «рыцар». У нас нема рябіны, а у нас рабіна. У нас нема горькі, а у нас горкі. Вы чуеце, які стрыжань, якая моц, якая сіла. І гэта, вот гэты беларускі дух зліваецца з мовай, ён адно ў другое уплывае і адлюстроўвае. А зараз я хочу вам яшчэ адзін прыклад прывесці. Вот паслухайце на мелодыку і на гэтыя цвёрды характар беларускі, які адлюстроўваецца тут і ў мелодыцы гэтых знаёмых нам усім вершаў. Паміж пустак балот беларускай зямлі, на ўзбярэжжы ракі шумнацечнай дрэмле памятка дзён, што ў нябыт уцяклі, уздзірванелы курган векавечны. Вы бачыце, якая наша мова прыгожая, толькі трэба задумывацца над яе гучаннем, над яе музыкай. А гэта сапраўды вельмі блізкія паняцці, бо я не так давно слухала інтэрв'ю вядомай опернай спявачкі. І яна рассказывала пра тое, што прыходзіцца ездзіць па свеце, і у іх прынята, у хорошых спевакоў знакамітых, прынята спеваць арыі оперныя у першакрыніцы, на той мове, на якой была напісана. Гэта, конечно, не так проста, тым не менш, яны стараюцца датрымліваць гэтага закону. Так вот, яна гаварыла пра тое, што калі яна спевае оперныя арыі на любых других мовах, не сваёй роднай, яна практычна пазбягае акцэнту, дзякуючы таму, што ў яе абсалютны музычны слых.
Вот такое цікаве назирання. І все ж таки наша мова вельми пригожая і вельми сакавітая. І зараз у наш сённяшні святочный день я хочу вам напомнить и показать гэты прыклад нашей сакавітай, мілагучнай музычнай мовы. Гэта урывак з паэмы Якуба Коласа «Сымон Музыка». Звярніце увагу, увогуле наша літаратура вышэйшага гатунку, найвышэйшая. Якуб Колас – гэта не толькі вялікі пісьменнік, гэта і псіхолог, і чалавеказнаўца. Звярніце увагу, як ён адлюстроўвае псіхалогію маленькага хлопчыка і сталага дзядулі, як ён, як аўтар, назірае за імі і як добра пра гэта расказвае. Несупыннай хвалей плыні за парою ішла пара. І прабіла час хлапчыка гнаць у поле за двара. Ён праслухаў навучанку, як быць добрым пастухом, справіў пугу павіванку, вузлы вывязаў гурком і пагнаў авечкі ў поле на папары ды на рожу. Ён цяпер глядзеў больш стала, ён асоба, пастушок, нават права меў на сал і на цёплы кажушок. Добра ў полі, волі многа, і прастору, шырыні, вабіць далі там малога, як прынадны агні. Што ёсць там, за тым ільгаем, дзе зляглі нябёс вянцы? Новы край, і край за краем, і краі ва ўсе канцы. Існуецца думка тая, каб пашырыць свой прастор. Думка ўсюды залятае, за сяло, за хвалі гор, і на хмаркі кіне вока, што як гусанькі плыві, і спытае, як далёка тое сонца ад зямлі. Як глыбок той прастор немы, і ці мерыў яго хто? І адкажа па-сваему, вёрст, напэўна, будзе 100. І яшчэ было чым міла тое поле пастушку. Гэта тым, што дзед курыла, там я вытрымаў руку. Гэты дзед, пастух гуртовы, слаўны дзед, цярпіць душа, гваркі, мастак на слово. І любіў ён малыша. Не смяяўся дзед Сымонкі, не ўшчуваў яго, не-не. Частаваў свае скарбонкі, бавіў цэлыя зімні. Забяруцца ў цень пад грушу і гаворку распачнуць. Тут Сымонка сваю душу мог пред дзедам разгарнуць, запытаць пра сёе-тое дзедку добрага свайго. Бо Сымон не меў спакою, всё цікавіла яго. Дзедка, чуеш, во спявае! Ці ж не чуеш, дзедка, ву! Это здань твоя такая, адхрысціся, хлопча, плюнь. Як то здань? А ты послухай. Дед схиляет голову, шапкой круглой, облавухой ледь улазячи в траву. Не чую. А тут, детка, мусить ты зусім оглух. Тож спяває з кветкой кветка. В очі вирочить пастух, на Симонку поглядає, от хитрець, от олейка. Чого він не видумляє? Бач, знайшов, яких співав. А хіба ж краски не співають? Ну, а які вже у їх там спів? Краски голосу не мають, пройде ветрику повів, заколишуться. Не учуєш? Ким ти, хлопче, мари сниться? Ад задумай, ти жартуєш, как малого подражниться. Дивный ты, дед, говорить и покрутить головой, а Симон свое гуторить, глядячи вдаль пред собой. Дед, зерни, куди там хмарки все идут, як дым. Там так добро, вольно, ярко, а яны идут. Ці им от того рычать солнца, ці им гонить кто оттуда, ці им благо там без солнца.
И скажи, дядок, откуль хмарки гэтыя выходят? Вот дебак ты, кажет дед, что за мысли тебе брут? Так устроен гэты свет. Греє солнце, ходят хмары, сыплет дождь, и мрак, и гром. Ночью выкинуть стажары, и бездонные обшары зорки выстелить руном. И на полдень от полночи шлях проложить без прысады. А куды он крочит? Кто откажет мне, брат? Вея ветер, и стихая, як увойдзе ў бераги. По зиме весна упирает твар земли, лясы, луги, и одродить все до звания, жыццё узбудется у земли, и без нашего питания голос прорасте ў раі. Хлопчык слова не проронить, на дзядуню ён глядзіць, и головку ён прыклоніць, не ворушится, молчить. Не, дедулька, не твой дедку, а ты скажи, чему? Ветер песни пяе ў летку, плача жалостную зиму. Схамяніся, Бог с тобой, унь ужо аб чым спытаў. И крутил дед головой, и плячыма потискал. Вот дык хлопец, скуль узялся? Не, сапраўды ты дзіўны, ці разумным ужо прыдаўся, ці з уроды ўжо дурны. Не, з цябе відаць штось выйдзе, кінь ты гэтую думу, усё будзе ў сваём відзе, сам пазнаеш, што і чаму. Вось как ты вучыўся з вами, кніжку па рукі даць табе. Дзе ты, хлопчык, замаўкай, кожны думае па сабе.